Жніво завершено, але не завершаються польові роботи. Сільські господарки Могилюшини зараз сіють озимі культури. Засіяно маль 50 тисяч гектарів. І це тільки п'ята частка одні обходного. Паралельно йде уборка кукурузи на сіла, собрали 30 тисяч гектарів. Робота на полях регіона протягується. Гэта Быхаўскі район і поле каля вёскі Дабужа. На гэтым полі зараз вядзецца сеў азімы пшаніцы. Людзі закладваюць новы ўраджай. І самая вялікая праблема гэтых дзён – гэта адсутнасць вільгаці. Тут вельмі чакаюць дажджоў. На полі пыльна, рух трактара сеялкай нагадвае кіношную пыльную буру. Больш за месяц у гэтых мясцінах не было дажджу. Але нягледзячы на пагодныя ўмовы, праца ідзе. Сёння ў адкрытым акцыянерным таварыстве «Вараніно» дасяваюць азімую пшаніцу, а заўтра прыступаюць да азімага ячменю. Работа ідзе нармальна. Работаем з 7 до 8 часоў вечара. Двухразовае пытанне у нас, абед, ужын. Так, неплоха. Сяляне называюць сёлетні сезон складаным, увесну замаразкі, цяпер засуха. Аднак тут знайшлі спосаб захаваць вільгаць, рабіць комплекс работ адну за адной, не падзяляючы ў часе культывацыю сяўбу, каб глеба не паспела ператварыцца ў пыл. Влага ў почве прысутствуе. Ідзіце. Но дажджы вы ждзёце? Да, дажджы ждём ад Бога і ад прыроды. Але акрамя надвор'я, упэўнены кіраўнік гаспадаркі, шмат што залежыць і ад працаўнікоў. Соблюдать технологию. Ничего изобретать не надо. Просто соблюдать технологию. Посева, глубину заделки семян, внесение минеральных удобрений, ну и обработка почвы. Все взаимосвязано, все складывается. Если все в сроки вовремя посеять по технологии, то и урожай будет тоже соответственный. На іншым полі Вараніно ідзе уборка кукурузы на сілас. Зялёную масу назапасяць на корм жывёлі. Здесь тоже, как и на посеве, на всех операциях здесь тоже необходима технология, которую мы соблюдаем. То есть это своевременная уборка, резка, длина резки, за это все контролируем, и отвозка, транспортировка, трамбовка силосной массы на ферме, силосной траншеи. Кукуруза – засухоустойлівая культура, але і яна часткова пацярпела без дажджу. Толькі ў нізінах засталіся зялёныя расліны. Аднак нарыхтоўка кукурузы на сілас працягваецца. У сельскіх гаспадарках Магілёўшчыны назапашана больш за 700 тысяч тонн зялёнай масы. Ілона Іванова, Юрій Уласцоў, навіны рэгіёна.